Зорка серыяла Sex Education прыняла ўдзел у беларускай выставе. Зараз у Венецыі праходзіць біеннале, міжнародны фестываль сучаснага мастацтва, на якім упершыню з 2019 года прадстаўлены і беларускі павільён Official and Unofficial Belarus. Ён паказвае рэаліі сучаснай Беларусі праз галасы рэпрэсаваных людзей і вопыт жыцця пад ціскам сістэмы. Вядомыя акторкі Джиллиан Андерсон, Джуд Лоу, Стывен Фрай і Джоанна Ламлі агучылі гісторыі беларускіх палітзняволеных. Размешчаны павільён у касцёле Сан-Джавані Евангеліста. Там можна пабачыць крыж, сабраны з камеры відэаназірання, вялікую сферу з забароненых у Беларусі кніг, пшанічнае поле 42 000 галасоў і скульптуры з турэмных кратаў. Павільён створаны беларускім вольным тэатрам, заснавальнікамі якога з'яўляюцца Наталія Каляда і Мікалай Халезін. А іх дачка Даніэла стала куратаркай выставы. Аўтаркі імкнуліся да таго, каб наведвальнікі выставы не проста даведаліся пра сітуацыю ў Беларусі, а нават прайшлі праз яе, праз гук, назіранне, пах і нават цялеснае адчуванне.